Шановные сябры, шановное спадарство. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Сёння мы кажам пра тыдзень з 1 па 7 ліпеня. Я прапаную наступныя 5 падзеяў. 3 ліпеня вызвалення старшыні незаконна забароненай партіі БНФ Рыгора Кастусёва і ще шэрагу ананімных беларускіх палітвязнях. 4 ліпеня саммит ШАС в Алмате. 4 липня парламентские выборы в Великобритании. 5 липня с трибуны АБСЕ згадали про смерть былого амбассадора в Німеччині Дениса Сидоренки. И апошняя падзея тыдня – ноч на Купалу 6 на 7 ліпеня. Вельмі важная падзея адбылася 3 ліпеня, калі вызвалены былі беларускія палітвязні з турмаў. Гэта ўзнікла па шэрагу прычынаў. Я толькі хацеў бы звярнуць увагу на некалькі рэчаў. В пэўнай ступені гэта перамога бандитского лукашэнкаўскага режима, который штодзённа праводзіць палітыку тэрора рэпрэсій супраць беларускага народа. В тым ліку асуджаны былі лідеры беларускай апазіцыі па розных прычынах. І Рыгор Кастусёў, ён трапіў за краты в выніку лубянкаўскай спецаперацыі. Ніякай там віны за Кастусёвым не было, але што вельмі цікава, калі быў апошні сойм партыі БНФ, я вельмі спадзяваўся, што кіруючы орган партыі прыме заяву в абарону свайго старшыні. Але ж всю апозицию мусили заменить по московскому лукашенковскому плану. И заяву в падтрымку старшыні партии БНФ прымаў в 2021 годзе рух солидарности разом. Я вельмі усцешаны тым, что Рыгор апынуўся на свободе. Але я катэгарычна заявляю свой пратэст супраць реакции демократычных силаў, в прыватнасці спадарыні Горбуновой, якая докатилась до того, что акт геноцида называют неким актом гуманизма. Акт геноцида – то, что робят зараз с белорусским народом. И коли невиновного человека кидают в тюрьму, доводят его там до смертной хворобы, а после вызволяют, это ніякий не гуманизм. Бо за той час, коли вызволили этих палітвязняў, уже посадили большую колькость новых палітвязняў, которых таксама штодзень катуюць і калечаць. І конца краю гэтаму няма. І другая страшная рэч. ГБшныя наративы до такой ступені моцныя, што 3 ліпеня мусілі быць агалошаны все імёны і прозвішчы беларускіх палітвязняў. Але ж до этого часу гэтая інфармацыя адсутнічает в незалежных СМИ. И все это просто развязывает руки для лукашенковско-путинской банды, якая незаконно кіруе Беларусью, для дальнейшего террора. Одна из задач все-таки спыніць гэты террор, бо за 4 гады в Беларусі адбываліся абсолютно жахлівыя злачынства. Гэта можна спыніць толькі калі самі беларусы, асабліва на дыаспары, здольныя будуць выйсці с апошнего лукашенковского выборчего фарса и жить не по сценарах, написанных Ирмошиной и ее компанией, а по уласному белорусскому разумению и солидарности менавіта с белорусским народом, якому сегодня вельмі тяжко. Свой до свайго по свае. Шановные белорусы Варшавы, вельмі вас запрашаю в субботу 13 ліпеня о 14 гадзіне в дольнай частцы касцёла Святого Александра на пляцы Тры Крыжы в зале Иоанна Павла II адбудзецца вечар памяти героя Беларусі, Украины, грамадзіна Эстонии Миколы Іліна. Вельмі прашу прыйсці. Уже 4 гады, як Миколу забили на Донбассе, калі он поехал в Украину с Европы оборонять братні нам народ. Мы не павінны забывацца пра сваіх герояў. Прыходзьце, давайте інфармацыю, каб былі людзі. Свой да свайго па свае. 3-4 ліпеня
адбываўся чарговы саміт шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. Туды цяпер уваходзіць 10 краінаў, таму што праз лукашэнкаўскі рэжым в гэты блок вайшла Беларусь. И это приносит достаточно великие переваги и лукашенковскому режиму, и Беларуси, потому что это организация, где головный уплыв Китайской Народной Республики. Менеita то, что там был и генеральный секретарь ОАН Антонио Гутерриш, який меў сустрэчу з пачварай Лукашенком, это так само вельмі тесно звязано вот с первым пытанием подеи, про которые я рассказывал, это вызволение политвязняў. Бо натурально той жах, який робится в Беларуси, ОАН в открытую праз чиновников лоббирует лукашенковский режим, бо перевага Шанхайской ассоциации супрацоўніцтва для Беларуси в тым, что проблему калійных угнаенняў цалкам магчыма праз ОАН и эту структуру лукашенковскому режиму вырашыць, и это принесет додатковые гроши для утрымання карных структур лукашенковского режима. Тому и наяўнасць там кіраўніка Китая и генерального секретаря ОАН, яны дазволілі Лукашэнкі все-таки знайсці пэўную супрацьвагу России, и с гэтым таксама беларусам прыйдзецца жыць. Вось так абсолютно нечакана краіну в цэнтры Европы, краіну, где яшчэ жыве еўрапейскі народ, ператвараюць в бастион Евразии. Бо нагадал бы, что ШАС яна стваралася в першую чаргу для азиатского региона. И тое, что туды ввели в Беларусь, гэта показчик того, что Китай свой уплыў павелічваюць і в Европе. И Лукашенко за гэта тремя руками, бо для его самое галоўнае захаваць свою ўладу. А калі на месцы там беларусаў будут жить белокитайцы нейкие, ну что, Лукашенко это все ровно, бо беларусаў он ненавидит. И вот этой 30-годового кіравання это просто трагедия белорусского народа, а теперь и открытый уже террор супраць всего белорусского в Беларуси. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, вельмі вас запрашаю гэтую недзелю 14 ліпеня о 14 гадзіне да помніка Коперника, где отбудется акция, бо год тому назад нелюди забили героя Беларуси, великого белоруса, мастака, вызнанного дзеяча беларускае адраджэння Олеся Пушкина. Мы не можем дараваць гэтае злачынство банды. Приходьте, пригадаем разом гэтого великого белоруса. Мы не забыліся, мы еще мусим отпомстить. Неделя 14 ліпеня о 14 гадзіне Варшава, помнік Коперника. Свой да свайго па свае. Третья падзея – это, натуральна, выборы Великобритании. Яны принесли абсолютно чаканыя вынікі, бо вельмі шмат гадоў пры ўладзе был урад кансерватараў, Тори, які, як не дзіўна, праводзіл абсолютно леволиберальную палітыку внутри Великобритании, бо тое, што там рабілася по навязванню менавіта нармативаў леволиберальные, яны унікальныя нават для паўночнай Европы. Тут есть еще один момент вельмі цікавы. Могут быть разные системы выбора улады. Насамрэч, лейбаристы, якія перамаглі на выборах и атрымалі абсолютную большасць в английском парламенте, они атрымалі не так шмат и голосов. Там невеликая розница паміж лейбаристами и консерваторами по голосах, а лишь в разы розница по мандатах, потому что по мажоритарной системе, принятой в Великобритании на выборах, переможца практически атрымліваюць все. Для Британии ранее это не была проблема, потому что демократия была ранее устойливая. Теперь я хотел бы звярнуць увагу на некалькі аспектаў гэтых выборах, якія не вельмі широка вядомыя. Звярнуць увагу на допіс вядомого белорусского журналиста и эксперта Павлюка Быковского, який констатовал, что впершыню в истории
в Паўночнай Ірландии перемогла старая незалежніцкая партия ирландская, якая паслядоўна не дасылает британскі парламент прадстаўнікоў. Вось такая калізія. І от впершыню в гісторыі і Великабритании, і Ірландии яны атрымалі большасць мандатаў, і ніхто з гэтых депутатаў не поедзе в сталіцу метраполіі, тому што яны выступаюць за тое, каб паўночная Ірландія была разам с Ірландскай рэспублікай. Параза была вельмі вялікая у шатландцаў, што ставіць пад пытанне і пытанне незалежнасці Шотландии. Вы ведаеце, што там был прайграны рэферэндум у свой час. Але я все-таки хотел бы нагадаць асабліва актуальную гісторыю для беларусаў, бо зараз забаранілі выдаваць на беларускай мове Гаррі Поттера. І аўтарка гэтага цудоўнага рамана, цикла романов, яна яшчэ чым вядомая, што не было жудасны канфлікт з урадам Шотландіі, бо там напрымалі такія законы, што і яна, як феміністка, трапляла бы в турму при выкананні гэтых законаў, бо в Великабритании пайшлі уже значна далей, чым раней. І там уже практычна вельмі цяжка вызначыцца са стаццю. І в такой ситуации феминистский рух был знищены давно, потому что его переблытали сексуальными, религійнымі іншымі меншасцямі. Вось. І атрымалася вельмі забаўная з'ява, потому что прыняты был шотландскім урадам такі закон, значна больш жорсткі, чым, напрыклад, в іншых частках Великабритании, по якому трапляла і сама Джон Роллинс в зневолення, тому що там обороняють тих, кого не треба по великому рахунку обороняць, і прыводзяць уже это до страшных рэпрэсій. Забаўна тое, што кіраваў урадам на той момант мусульманин, тому что я уже казал, что асаблівай розніцы паміж левымі і правымі в Европе не надто бачны, и он вельмі так цікава на все это отреагировал. Этот человек уже пошел в отставку, потому что он подтрымлівает газу, террористов. Вось. В Великобритании покуль открытые на антисемитские позиции никто стать не может, бо памятают все-таки 20-е стагоддзя, памятают про Гитлера. Але ж вось такая цікавая вельмі иллюстрация того, что отбывается. Чему отбывается? Потому что выпадково мне трапила аналитика, кто самые безбожные зараз краіны в свете. Так вот, на першае месца Китай. Але ж першыя тридцаткі, акрамя краінаў тоталітарного блоку, вельмі шмат еўрапейскіх краінаў. А калі адкінуць, напрыклад, тых же мусульман, якія не характэрныя былі раней для заходняй Европы, то еўрапейскія краіны зробяцца яшчэ больш рэлігійныя, бо пачынаючы з 95-го года паслядоўна знішаецца хрысціянства менавіта в заходняй Европе. Чаму Кітай і Европа такія паказчыкі маюць аднолькавыя? Гэта тэма іншых раскладаў. Паралельна в нядзелю адбыўся 7 ліпеня другі тур во Францыі. Там до ўлады пришел, як я и предсказывал, новый народный фронт, где перемешаны леваки, левые, зеленые. Ці будут во Франции приняты такие законы, которые уже приняты в Великобритании, и выканание якіх патрабует пераслед людей, якія яшчэ не страцілі павагу до декларации правоў чалавека и до здорового сэнсу, хутчэй за все. Бо я хотел бы сказать, что первое место нового народного фронта, другое место силов, связанных с президентом Макроном, и только третье – это национальное объединение, про что я в принципе и казал. Потому что те процессы, которые зараз идут в Европе, яны мают свое тлумачэнне. Это вельмі сур'ёзная политика, и можно поглядеть на лёсе урада кансерватараў в Англии, што яны мусілі вось гэтыя больш 10 гадоў праводзіць левацкую палітыку, бо ёсць аднолькавая з Китаем не только безбожье,
Але ж ёсць яшчэ такая рэч, як транснацыянальныя карпорацыі. І в гэтай сітуацыі в гэтай сітуацыі народы, яны пад пагрозай. Покуль сілаў, якія бы адстойвалі свабоду асобаў і народаў, сур'ёзных палітычных сілаў в свеце практычна няма. І гэта вельмі страшна. 5 ліпеня адбылася вельмі такая сур'ёзная падзея для Беларусі. Было паседжанне в рамках АБСЕ, і там дастаткова нечакана для мяне з трыбуны АБСЕ згадалі былого амбасадара ў Нямецчыне Дениса Сидоренко, якого забілі, ці ён памер 23 чэрвеня. Там казалі людзі, прадстаўніцтва ЗША в АБСЕ, она асабіста ведала гэтага лукашэнкаўскага дыпламата. Цікава некалькі аспектаў. Яна сама казала, што там рэальна было, даведацца будзе вельмі цяжка. Ці давялі его да самагубства, ці забілі. Факт з'яўляецца тое, што калі ён быў адкліканы назад в Менск, былі допыты в КДБ, хутчэй за ўсё, он гэтыя допыты до конца не прайшоў, его практычна зацкавалі, і ці забілі, ці он сам не вытрымаў і звершыў акт суіцыда. Але ж вот што цікава, заходняя демократия кажа пра чалавека, который служил лукашэнкаўскай улады и работал разом з імі на розных міжнародных пляцоўках. Сколькі беларусаў забіла гэта лукашэнкаўская банда? Нават мы гэтага не ведаем. Але ж гучаць толькі прозвішча тых, хто служыў бандітам. Бо некім парадаксальным шляхам і пачвара Лукашенка і его бандитская ўлада вельмі задавальняе ўсіх, акрамя беларусаў. Светлая памяць Денису Сидоренко, і он сапраўды яшчэ адна ахвяра лукашэнкаўскага рэжыма, сапраўды вельмі цяжкая гісторыя, шырыя спачуванні его родным і блізкім, і шырыя спадзявання на тое, што беларускі народ выстаіць, нягледзячы на тое, што ўратаваць нас ад гэтай лукашэнкаўска-пуцінскай банды можа зараз толькі суд. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, падтрымайце, калі ласка, YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Буду удзячны за кожную дапамогу. Пашырайце інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Калі ласка, каментуйце, калі ласка, задавайце пытанні. І калі можна, аказвайце фінансавую дапамогу, бо только разам мы можам вырвацца з той прорвы, куды нас заганяет лукашэнкаўска-пуцінская банда. Гэта абсалютна страшная з'ява, наяўнасць гэтай банды. Давайце інфармацыйна супрацьстаяць гэтай бандзе разам. Падтрымайце мой YouTube-канал. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя падзея тыдня. Гэтую падзею не змаглі выбіць з беларускага народа розныя акупацыйныя ўлады. Это купалле. На пачатку 80-х годах я ніколі не забуду, як будучы студэнтам, я апынуўся на Лепельшчыне. Была купальская ноч 6 на 7 ліпеня. Я падняўся на пагорак, і я паўсюль бачыў купальскія вогнішчы. Практычна паўсюль былі людзі, прыехала гарадская моладзь свае вёскі, гучала яшчэ наша мова паўсюль. І нягледзячы на все гэтыя вычварэнства, всех гэтых калгасаў, КПСС, беларускі народ святкаваў сваё адвечнае свята, купальскае свята. Хацеў бы нагадаць, што гэтае свята дала беларускай нацыі великого генія Янка Купалу, які нарадзіўся якраз 7 ліпеня. Вельмі добра і хораша то, што беларуская дыаспара, не гледзячы на тое, што беларуская апазіцыя была заменена на пралукашэнкаўскія дэмсілы, вельмі шырока сёлета святкавала купалле. Гэтыя акцыі адбываліся в розных гарадах, розных краінах. Важна, што купалле святкавалі і людзі в Беларусі, бо гэта адно з нашых найвялікшых святаў. І тут ёсць вельмі вялікая розніца з пачварным святам Лукашэнкі 3 ліпеня, які гэтая банда навязала беларускаму народу. Я хацеў бы коротко нагадаць, што 3 ліпеня савецкія войскі ў 1944 годзе вайшлі в сталіцу Беларусі, Менск.
Натуральна, это ніякія не дзень незалежнасці. Гэта адна з трагедый беларускай нацыі. Чаму? Таму што маглі прыйсці раней, баёў за сам Мінск не было ані в 41 годзе, ані в 44 годзе. І як падкрэсліваў доктар гістарычных навук Леонид Лыч, сярод менчукоў, напэўна, большай загінула ад савецкіх бамбардзіровак, чым ад нямецкіх зверстваў, которые былі таксама вельмі аграмадныя. Натуральна, нацызм асуджаны Нюрнбергскім працэсам. Натуральна, беларускі народ паміж пераможцамі над злачыннай сістэмай нацызма. Але ж праўда наша ў тым, што гэтае вызваленне, это будучыя сталінскія рэпрэсіі, это забойства вельмі вялікай колькасці беларусаў, якіх практычна без падрыхтоўкі, без зброі нават кідалі на Прусію. Мало хто з тых, каго мабілізавалі ў 44 годзе, вярнуўся да хаты. Вось чаму па беларускіх паваенных вёсках мужчыны гэта былі вельмі рэдкія людзі. Трагедыя сусветных войнаў, якую спрабует Александр Лукашенко асучасціць в традыцыях лубянкаўскіх, традыцыях крамлёвскіх, яны заўсёды хаваліся за другую сусветную вайну. І вось той пачварны парад, які был наладжаны ў Менску, ён быў вельмі ранні, таму што пачваре Лукашэнкі трэба было ляцець хуценька в Алмату. І он паказаў, што сёння гэтая лукашэнкаўска-пуцінская банда, яна ёсць небяспека для ўсёй чалавечай цывілізацыі. Яна не ўтрымаецца в межах той праграмы, которую яны зараз здзяйсняюць за знішчэнне беларускага народа. І калі яна і далей будзе пры ўладзе, то практычна верагоднасць Трэцяй сусветнай вайны набліжаецца да 100%. Ёсць тры палітычныя пытанні, якія вельмі важныя, которымі практычна ніхто не займаецца. Гэта спыненне тэрора в Беларусі і вызваленне палітвязняў, якіх вельмі шмат, іх нават пералічыць не могуць. Гэта вывад расійскай ядзернай тактычнай зброі з тэрыторыі Беларусі. Трэцяе, гэта все-таки вяртанне права беларускага народа выбіраць уладу, того права, якого ён быў пазбаўлены яшчэ в сярэдзіне 90-х гадоў, калі Лукашенко з дапамогай Масквы праз незаконныя рэферэндумы здзейсніў антиконституцыйны пераварот. На вялікі жаль, мы вельмі далекі ад беларускай палітыкі, мы вельмі далекі ад того, каб дапамагчы свайму народу, але ж не трэба впадаць в роспач. Пачварнае свята Лукашэнкі 3 ліпеня, а ты ідзі в небыт, будзе дзень незалежнасці, будзе незалежная Беларусь. Адна з падзей, тая же шанхайск ШАС, апошні саміт, ён паказвае, што перабольшана аб тым, што Беларусь страціла свой суверэнітэт, чуткі, якімі жывецца на дыаспары. Так вось, беларусы выжывуць, я не ведаю, якія будуць пацері. 3 ліпеня, оно отвалится, як отвалится сталинская ануча, которую навязал Лукашенко, як отвалится и сама лукашенковско-путинская банда. А вось моц белорусского народа, его прага да волі, яна якраз и проявляется в такие дни и такие ночи, як Купальская ноч. Беларусь яны не перамогуць. Беларусь мацней іх. І покуль беларуская моладзь можа шукаць сабе пару, шукаць папараць кветку, думаць пра дзетак, каб яны нарадзіліся, то мы выстаем. Бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!